Прызы падрыхтаваў. Які я малайчына. Добры вечар, паважаныя тэлегледачы! У эфіры Калыханка! І я, яе вядучы, Топа. Сёння у нас непростая праграма. Сёння у нас адбудзецца калыханачная латарэя, якую прыдумаў я сам. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Салют усім. І вось з'явіліся удзельнікі нашай латарэі. Любімец усіх дзяцей, знаўца казак і паданняў, дзядуля Дабрадзей. І вялікі эксперыментатар калыханкі, непаўторны яноцік Цёма. Топа, а чаму ты нас так урачыста прадстаўляеш? Таму што сёння калыханка сказачнай латарэяй і цудоўным галоўным прызам. Я вядучы, а вы удзельнікі латарэі. Мы? А чаму ж ты нас захадзя не папярэдзіў? Ну, не паспеў, рыхтаваўся. Ну, зараз папярэджваю. Во, чытайце. Так, прачытаем. Сябры мае, чакаю вас на казачнай рыбалцы. О! І рыбка намалявана. Ага. Хо-хо. Не нейкая, а залатая. Выцягнеш яе, галоўны прыз атрымаеш. Ну, дык што атрымліваецца? Мы на рыбалку пойдзем? Як цікава. І нікуды мы не пойдзем, а рыбку тут лавіць будзем. Во, у акварыуме. У акварыуме? Так, усё проста. Замест рыбак шары. І ў кожнага свой нумар з пытаннем. На пытанне адказваеце, прыз атрымоўваеце. Ну, усё зразумела. Усё. Тады пачынаем. Паважаная публіка, падтрымаем нашага першага рыбака яноціка Цёму! А што мне рабіць? Рыбку выцягваць, але не падглядваць. Дзядуля Дабрадзей, вы мне дапаможаце, вы ж у нас рыбак. Вядома, дапамагу. Так. Угу. О! Трапілася рыбка пад нумарам 6. І гэта музычная рыбка. Слухай, Цёма, песню і адкажы, хто яе спявае. О, я ведаю. Гэтую песню спяваюць вартаўнікі цара з мультфільмам «Бременскія музыкі». Правільна? Не, неправільна. Не цара, а караля. О, Топа, якая розніца? Ну, ёсць розніца. І прабач, прыз я табе, Цёма, не аддам. Чаму? Таму што недакладнасць зафіксаваў. А калі была недакладнасць, адказ не залічваецца. Не Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. А такія ў мяне правілы. І новую рыбку для сябе спрабуе злавіць дзядуля Дабрадзей. Так, зараз паспрабую. О. Які нумар? Рыбка пад нумарам 2. Дзядуля Дабрадзей, Так. трымайце карткі. Ага. І сярод гэтых усім вядомых герояў вы павінны знайсці сяброў Вінні-Пуха. О, якое цікавае пытанне. Ну што ж, паспрабую. Так, Карлсон, сябр малыша. Так, Чабурашка, сябр кракадзіла Гены. Іа. Іа, а хто такі Іа? Асляня, Іа, асляня. А, ну вядома, сябры Вінні-Пуха, асляня Іа, кролік і пятачок. Ну так? Так ды не так. Як? Я падказку Цёмы зафіксаваў. І, на жаль, прыз латарэі зноў у мяне застаецца. Ой, як так? Наступны раз будзеце самі думаць. Спроба трэцяя. Падтрымаем нашага рыбака. Так. О. І на кручок трапілася рыбка пад нумарам 7. 7. Значыць, калі я спраўлюся з адказам, дык галоўны прыз атрымаю. Ура! Рана радуйся. Ты на пытанне спачатку адкажы. Ты засяродься, Тёма, і сканцэнтруйся. Я гатовы. Толькі вы, дзядулечка Дабрадзей, не падказвайце. Маўчу. Пытанне ў рыбкі залатой на хуткасць. Першае. Колькі разоў закідываў стары у мора невад? Гэта ў казцы пра залатую рыбку? Маўчу, маўчу. Ну і колькі, Цёма, ведаеш? Ведаю. 3 разы стары закідваў у казцы невад. Вось. Правільна, Цёма, з першым заданнем ты справіўся. Дзедуля Дабрадзей. Пытанне другое. Так. Якое імя было ў дзяўчынкі, якая растаяла, калі скакала праз вогнішча? А што тут думаць? Снягурачка, гэта ўсім вядома. Малайчына. Дзядуля Дабрадзей. Маўчу, маўчу. Вы мне перашкаджаеце латарэю праводзіць. Ну я ж не падказваў. Але і не маўчалі. А гэта не па правілах. Галоўны прыз застаецца у мяне. Аднак гэта несумленна. Ты то паведай што? Ты скнара. Скажы, што прызваў шкада. Мне? Ну так, не мне ж. І тое яму не так, і гэта не гэтак. Не буду я болей у тваю латарэю гуляць. Вось. І я не буду. Да вы што? Я ж для вас стараўся. І пытанні па казкам выбіраў. Цікавыя. І рыбалку гэтую казачную прыдумаў. Вось сам выцягвай свае шары з акварыума, калі ты такі разумны. Ну, сябры мои, я ж пажартаваў. Ну, вядома, я аддам вам усе прызы, якія вы выйгралі. Цёмачка, вось гэта табе. Трымай. Вось гэта дзядуле Дабрадзею. Трымайце, дзядулька. Дзякую, даражэнькі. А галоўны прыз? Трымайце. О, цукерачкі. Ой. Нарэшце твае любімыя, Цёмачка. Ось, калі ласка. Дзякуй, Топа. А вы на мяне больш не сярдуеце? Ну, не сярдую, Топачка. Дарэчы, ты вельмі добра да латарэі падрыхтаваўся. З фантазіяй. Я рады, што вам спадабалася. А зараз давайце хутчэй цукеркамі ласавацца і мультфільм глядзець. Давайце! Ой, смакота. І мультик такі цікавы. Але час класціся спаць. Ведаем, ведаем, дзядулечка, будзем развітвацца з гледачамі. Добрай ночы, маленькія. І прыемных усім сноў. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае.